Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы нашае абмеркаванне з маім госцем, палітычным аглядальнікам радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юрый. Добрый дзень, Зміцер. Добрый дзень, шановныя гледачы Еўрарадыё. Ну, а я наших гледачоў таксама заклікаю глядзець, чытаць і слухаць спадара Юрыя на яго каналах, на радыё Свабода, на Пік Свабода YouTube канал, дзе ён выдае свае шыкоўныя інтэрв'ю з гасцямі. Заўсёды сам гляжу, слухаю, і вам тое ж раю рабіць. Не забываюся подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, безумоўна, тому что самые свои грунтоўныя думкі спадар Юры захоўвае, каб у нас их тут агучваць. Правильно? Так. Спадар Юры, давайте, может быть, пачнем с такой свежей навіны про тое, что Лукашенко нечакана заявіў, что у яго нейкія таемныя, нетаемныя, але нейкія такія вось таямнічыя, скажем так, ну прынамсі падрабязнасцяў на гэты конт няма. Зараз такі камандзіроўка нейкая такая, ці там паездкі за межы Беларусі доўгатэрміновыя плануюцца, прычым плануюцца вось буквально не сёння, заўтра, за дзень ці напярэдадні заканчэння ультыматума Зяленскага. Супадзенне? Ну, я думаю, что одна з поездок, она уже анонсована, адресат, что называется, место, куды это Россия. Про гэта Песков сказал, что, значит, Путин не экскоммуникуется с Лукашенко, может, не ведаю, ці поедзе Лукашенко у Россию, ці яны по телефоне, ну, хутчэй за все поедзе. Ну, так что одна з поездок, вот она, будзе, і яна будзе, я думаю, наўпрост звязана, конечно, з гэтым ультыматумам, з гэтым крызіснай сітуацыяй у адносінах з Украінай. Што тычыцца іншых, то я не выключаю, што гэта такая дэманстрацыя сваёй нязлобнасці і такая картинка, что нічога такого страшнага не адбываецца, ніякага армагеддону не чакаецца. Ну вот Лукашенко по сваім графіку туды поедзе. Невядома, ці поедзе. Тым больш, што это ж сказано так, что бліжэйшым часам. Бліжэйшым часам можа праз тыдзень. А што будзе на працягу гэтага тыдня, увогуле ніхто не ведае. Можа нічога, а можа будзе такое, што потым вызначыць далейшае развіццё падзеяў можа на месяцы, а можа на гады. Калі казаць все ж таки про таксама рэакцыю на гэты так званы ультыматум Зяленскага, то Лукашенко сустракаўся са старшынёй дакладней была такая інфармацыя, сустрэча са старшынёй гомельска аблвыканкама Іванам Крупко, дзе таксама узніклі вось гэтыя пытанні так званага ультыматума, і сам Крупко сказаў про тое, что няма чаго баяцца, что ситуация ніякага апасенняў не выклікае. Так і Лукашенко сказаў, что мы абаронім наших грамадзянаў, нашу гомельскую область і ўсё такое. То бок гэта такая пазіцыя, гэта выказванне, гэта ўсё, што ён можа сказаць? А в этой ситуации хто заўгодна, які там демократычны, недемократычны лідар, а что бы он повинен бы указать? Все пропало, мы сдадимся, нас разгромят. Понятно, что... Так чакайте, а где ж вот это вот у стыле, там, шо он там накурился, укололся и что-то несет, абы что? Да мы-то сейчас ему покажем. Справа в тем, что вот эти вот все, так бы мовить, бразготки, про які вы казали, они были, так сказать, не скажешь, что до месяца, но они были довольно бяспечнымі в ситуации, калі ніякай пагрозы реальной не было. Зараз реальная пагроза ёсць. Вось. І таму застаецца одно вот такие, так бы мовить, такой гипноз насельніцтва, что все нормально, мы оборонимся, ничего страшного. Я думаю, что адчуванне того, что ситуация вострая и пагроза ёсць, она у Лукашэнкі, зразумела, ёсць.
Але ён як бы разумее, што ну вот прынамсі яшчэ я думаю сёння, заўтра, паслязаўтра пакуль это все такая, ведаеце, вайна нерваў. Вайна нерваў. Хто першы міргне, хто як бы можа першы саступіць. Вось. І Лукашенко пакуль дэманструе, што ён не збіраецца саступаць. А як яно будзе, паглядзім. Паглядзім, мы не ведаем, ведаеце, мы не ведаем, што адбываецца за кадрам. Мы не ведаем, што гавораць, напрыклад, з Брюсселя, з Берліна Зеленскаму наконт его планаў. Мы ведаем афіцыйную заяву, да, афіцыйная заява учора вельмі важная прагучала ад Еўракамісіі пра тое, што Украіна мае права на самаабарону, і сказана это было в адказ на пытанне, так а вот як бы ультыматум Зеленскага Лукашенку это як? А вот адказ быў такі: Украіна мае права на самаабарону. Але она, конечно, мае права. Вот. Але вот в дадзеным выпадку, в такой ситуации, такие дзеянні ці лічаць Брюсселе, Берлине, Париже их рацыянальнымі, мы не ведаем. Мы не ведаем, хто пра што, з кім размаўляе. Вашингтон пакуль як бы ўвогуле маўчыць на гэты конт. Вось. Мы не ведаем, якія, дарэчы, ідуць, магчыма, кантакты паміж афіцыйным Менскам і Кіевам. Зеленскі казаў, што гэтыя кантакты былі да пэўнага часу. Магчыма, яны і працягваюцца. Вось. Так што пакуль вайна нерваў. Пакуль вайна нерваў ідзе. Калі казаць ўсё ж таки пра рэакцыю, ну дакладней тое, што кажуць Зеленскаму з таго ж самого Брюсселя, там можа быць з іншых, як называецца, цэнтраў сілы ці з цэнтраў прыняцця рашэнняў. Але калі б была нейкая востра адмоўная рэакцыя на яго першыя словы наконт рэтранслятораў і той першай пагрозы, што калі ты, Лукашенко, яе не вырашыш гэтую праблему, то мы яе вырашым сваімі сродкамі. Пасля гэтага, калі б рэакцыя была, ну то можа быць наступных бы слоў Зеленскага не было, а ён жа ж вот свае выказванні у гэтым жа ключы і працягнуў. Таму былі словы пра тое, што мне яго тут выбачэнні не патрэбныя, а патрэбныя канкрэтныя рашэнні. Ад рэтранслятораў перайшлі яшчэ да забеспячэння палівам расійскай войска, адпаведна пытанні НПЗ і прыгадальні увогуле аб'ектаў, якія працуюць на тэрыторыі Беларусі на расійскі ваенпрам. То бок гэта сведчанне таго, што ну альбо рэакцыі вострай негатыўнай няма, ці ён на іх не зважае? Ну так, вы маеце рацыю, што калі б была рэакцыя выразна негатыўная, то сітуацыя б істотна змянілася. Але адсутнасць такой рэакцыі можа тлумачыцца альбо тым, што в Брюсселе, Берлине, Париже успрымаюць это пакуль все ж таки як вайну нерваў і не хочуць псаваць эту гульню нерваў, вайну нерваў Зеленскаму. Ну, ты гуляеш, вот, ты як бы даводзіш да краю, як это Трамп тлумачыў, памятаеце ў сваёй кніжцы пра сделкі, што даводзіш да самага краю, а там калі не атрымліваецца, окей, можна адступіць. Вот. Магчыма, Зеленскі і в этом сэнсе як бы центром силы, как вы сказали, ну вот, как бы спешаться сдавать своего партнера, своего союзника, магчыма, неразумна, нелогично, ну, он гуляе, пакуль яшчэ 3 дні засталося, ці колькі, 2 дні. А вось, это одно тлумачэнне. А другое тлумачэнне, что да, там вырашылі, что ну вот так, ну вот такое жыццё. Так, Украина мае права, и все. Вот. И абодва тлумачэнні маюць права на, як бы, на існаванне. Факт такі, што, вот, як вы слушна сказали, пярэчанняў, заяваў, што это будзе мець кепскія наступствы, няма. Это важно.
Але спадар Юрый, просто вот ваше аналітычнае бачанне того, что адбываецца, ну у тым сэнсе гэта по Трампе мы бачым, і для нас было гэта непрывычна у пэўным сэнсе, что калі палітык робіць рэзкія заявы, пагрозы, папярэджанне, а потым да яго пагрозавы папярэджанняў не праслухоўваюцца і ён не выконвае там нейкую сваю пагрозу гэту, а такі по-трампаўскі, ну ладно, не получилось, значит там как бы отойдем, сдадим назад, зайдем з іншага боку. Ну как бы было незвыкла. У выпадку з Зеленскім гэта трампаўская схема, на ваш погляд, ці што? Вот, ну не выканае, умоўна кажучы, у пятніцу Лукашенко асноўную задачу по гэтым ультыматуме з рэтрансляторамі, і што? Не зноў жа ёсць магчымасць рэакцыі по Трампу. Ніхто не сказаў, што вот Зеленскі слова сказаў, все, так бы мовіць, оно як што называецца ў граніце. З іншага боку, магчыма, іншыя сродкі, напрыклад, вот так і невядома, што ж стала з тымі ж самымі рэтрансляторамі у лютым, калі Зеленскі в інтэрв'ю Люстэрку казаў, што ну, мы іх заглушылі пэўнымі сродкамі. Якімі не сказаў. А тут ключавое пытанне, якімі. Калі это было зроблена сродкамі РЭП, радыёэлектроннай барацьбы, падаўленнем там хвалі, ну, што заўгодна. Но як бы дыстанцыйна, без кінетычнага ўмяшальніцтва. Ну, магчыма, і зараз тое самае будзе. І тады, як бы, вот, ну, што называецца, кінетычнага удару не будзе, і тады як бы падставы на то, чтобы там адказваць на это, не будзе. Вось. Ну, але я бы не выключаў ўсё ж таки і варыянта про тое, што удар будзе, і удар будзе кінетычны. Дрон, ракета, дыверсійная група, дыверсійная аперацыя. Ну, в Балазе есть как бы прецедент, это Мачулище, 23-й год, так что все может быть. Может быть любая из этих опций. И тут важный момент, это то, что был публичный ультиматум. И просто вот сказать, что ну, мы погорячились, ну, как бы, ну, это будет складано. То есть это в любом выпадку будет певная страта, як бы певная страта твару. Тем более, что тычется Трампа, то у него уже як бы, ну, это певная такая рутина стала. И он вот як бы в эту гульню там страта твару, он в огуле как бы понад ёй. Я бизнесовец, я выставляю умовы, я довожу их до самого края. Калі я бачу, что калі я перагну, то атрымаецца горш для мяне ж. Ну и что, я спыніўся. А калі хтосьці лічыць, што я там страціў твар, ну і Бог з вами. Я так гуляю, это мой стиль. Згуляе так Зеленскі, может быть. В этом сенсе, ведаеце, Зеленскага уяўляць себе вот такі, як бы, чалавек, што называецца, в шорах. Он вельмі гнуткі палітык, ён вельмі хітры палітык, і ён можа па-всякаму манеўраваць. Наши гледачы вяртаюць вот нас да тэму рэакцыі заходніх сталіц на такія дзеянні і выказванні і ультыматумы Зеленскага, спасылаючыся на The Kyiv Independent. І вот Kyiv Independent піша про тое, што тут цытую адзін з каментароў на гэтую тэму, іх некалькі. Дональд Трамп у прыватнай размове заклікаў Владимира Зеленскага дзейнічаць больш рашуча. У Киеве расцэньваюць гэта як сігнал падтрымкі далейшых дзеянняў Украіны для ціску на Россию. І ў той же час Трамп даў Зеленскаму зеленый свет на даўленне, ну как бы вот ціск на Россию праз вось гэты ціск на Лукашенку. Маўляў, вот такі зеленый свет от Вашингтона. Можа быть такое? Можа гэта дадаваць рашучасці Зеленскаму? Ну, ведаеце, в такой ситуации тут боевого пиара и всяких ИПСО море.
Ёсць вот такія звесткі. Бачылі вы, можа быць, такую жартоўную, ну, она, правда, падкрэслена жартоўная, но інфармацыя, што нібыта Трамп сказаў, што як, значыць, абуральныя паводзіны Зяленскага, не дам крыўду майго сябра Лукашэнку, ну, жарт, а можа і не жарт. Калі вот такая інфармацыя, як вы кажаце, independent, спасылачка ёсць? Конкретная спасылка, где это Трамп сказал. Калі нема спасылочки, то, ну, изноў же я кажу, военные хитрости, боевой пиар никто не отменяе, и как бы что там Трамп насамрэч сказал, мы не ведаем. Тое, что позиция Злучаных Штатов апошнім часам стала больш такая падтрымку Украины, я бы сказал. Вот это и заява учорашняя прадстаўніка наместника прадстаўніка ЗША у ААН и заявы Трампа на G7 и вот эти рашэнні, скажем, нібыта про там некие вайсковыя дапамогі, сведчыць про тое, что цяперашняя бягучая пазіцыя Вашингтона, яна у большай ступені на баку Украины, чым была раней. Хотя это может таксама змяніцца, мы бачылі тыя хвалі на працягу гэтых 1,5 гадоў, ну, шмат разоў. Вось. І таксама невядома, вот як бы нават калі ёсць такая агульная пазіцыя, што, ну, больш спрыяльная на баку Украины зараз, это не значит, что эта позиция больш спрыяльная в адносінах да вот этого ультиматума и да яго выканання, асабліва да яго выканання. Таму што я кажу, як гульня, як вайна нерваў, ну, Трамп сам, я кажу, майстра такіх гульняў. А вот как бы это выконваць, ну, вот он такую гульню вёў с Ираном и выканаў. Ну и сказать, что як бы там триумф, все, так сказать, взяли Тегеран, что называется, там стяг подняли, ну мягко кажучи, не. Вось, так что я бы просто дачакаўся нейкай пэўнай рэакцыі. Магчыма, я кажу, она будзе, вот паводле стыля Трампа, в чацвер, можа нават на раніцу пятніцу. Ну, у любым выпадку вы, ацэньваючы дзеянні Лукашэнкі, сказали такую фразу: ён адчувае, што рэальная пагроза ёсць. І далей вы працягнули, не выключылі такого варыянта, што умоўна кінетычны удар там дронам, там ракетай ці яшчэ што-небудзь, як мінімум па гэтых вышках, дзе ёсць гэтыя рэтрансляторы, могуць адбыцца. І вось тут тое, чаго і пачалася ўвогуле абмеркаванне, дыскусія гэтага магчымага развіцця падзей, аналіза яго, таму што хтосьці ўбачыў у гэтым акно магчымасцяў, хто-то ўбачыў узнікненне, з'яўленне новай пагрозы, і не толькі для людзей, якія могуць апынуцца побач з гэтым ударам, але і ўвогуле для беларускага грамадства, для нас у тым ліку, і для незалежнасці Беларусі. Ваша пазіцыя і ваше бачанне, я бачу ваш допіс і не хочу яго цытаваць, хочу, каб вы выказалі сваё меркаванне. Ну так, вы маеце, і я бы сказаў, што вы вельмі так правільна як бы ахарактарызавалі гэтую дыскусію, она вельмі такая гарачая зараз, палкая, што это дыскусія пра шансы і рызыкі. Адны бачаць в этом больш шансаў, больш магчымасцяў, вось, а другія бачаць больш рызыкаў. Я па шчырасці бачу больш рызыкаў. Таму што вайна ёсць вайна. Вот, значыць, калі як бы вот этот удар будзе мець адказ, працяг, будзе пэўная эскалацыя, ну вот папросту кажуць, будуць забіваць беларусаў. И белорусы будут забивать украинцев. Ну вот, это кепска.
Можно обрисовать целый шэраг всяких наступстваў для Беларусі. Вот прынамсі калега Віталь Цыганкоў, некаторыя з іх таксама у него быў допіс, пералічыў. Это так званае яднанне вакол сцягу. Ну вот кому-то здаецца, што значыць беларусы так вот спяты бачаць сёння, не ў 20-м годзе, а сёння спяты бачаць, як яны скінуць Лукашэнку, і калі прыйдзе, так бы мовіць, там вызвольнае войска украінскае, ну вот яны будуць з кветкамі сустракаць. Не факт, не факт. Вот ізноў жа вяртаючыся да вайны в Іране, ну чулі мы з вами галасы, все дастаткова амерыканцам прилететь, все, значыць, іранцы паўстануць і скінуць этот рэжым аятол. Ну вот як мы бачылі, як скінулі. Вось. І шмат в якіх краінах, ну калі адбываюцца баявыя дзеянні з іншай краінай, ну вакол на нас напалі. Мы за нашу каманду гуляем. А асабліва калі трупы, калі ахвяры і гэтак далей. Чисто практычнае пытанне. Рэпрэсіі хутчэй за ўсё не зменшыцца, а можа і павялічыцца. Дарэчы, ўжо калі казаць пра наш эмігранцкі лёс, ну асабліва вот в святле этой заявы Еўразвязу пачынаюцца, умоўна кажучы, допустим, пачынаюцца баявыя дзеянні, пачынаецца вайна, уже паўнацэнна Беларусь робіцца удзельніцай вайны, і у святле этой заявы агрэсарам, а грамадзянам краіны-агрэсара, ну, паглядзіце, як трактуюць рускіх эмігрантаў. Вот дакладна так же будуць трактаваць і беларусаў. Можна сказаць, ну, украінцам якая розніца? Это не их краіна. Ну да, это не их краіна, это наша краіна. Таму мы задаем пытанне і вот как бы перасцерагаемся. Вот. Мне, напрыклад, не хочется, каб вот так адбылося. Але ёсць, ведаеце, і як бы наступствы для, скажем, той же Украины. Это такая, ведаеце, формула есть, вот некоторые в этих спрэчках казали, что русские просто як цягнік. Вот они встали, они такую стратегию як бы робят незалежно от чего. И от того, калі там Украина нанесе удар по неких ретрансляторах, НПЗ, она вот як дзейнічала, так и будет дзейнічаць. Не факт. Не факт. Не выключено, что яна в отказ на удары по, скажем, этим ретрансляторам, может вернуться до той практики, якую она практиковала с лютого по кастрычнік 22 года. Обстрелы с белорусской территории. И, до речи, я читал вот в некоторых русских Z-пабликах обстрелы с Берастейской области шляху, по яким зброю везут с Европы в Украину. Добро это будет для Украины. Ну да, вот эти ретрансляторы приберут. А вот когда приедут туда ракеты, приедут дроны, в Берастейскую область, там вельми близко до этого шляху, дороги життя. Як зараз эти дроны летят з России праз фактично всю Украину, это далеко, а тут будет вельми близко. Ну, заўсёды можно сказать, это все лухта, такое не может быть. Чему не может быть? Может. Это не факт, что так будет, но может. А кроме того, ведаеце, ну, вот як бы, калі уже боевые дзеянні отбываются на территории Беларуси, ну, может и Лукашенко попросить, а могут Лукашенко попросить, а могут и не пытаться. Ну, ввести войски для обороны нашей братней Беларуси. А уже когда будем введено много войсков, то як бы хто кіруе. Ну, вот это не тая ситуация, что зараз. Зараз, конечно, можно казать, что Беларусь цалкам залежная, там, военная. Но ситуация, когда, умовно кажучи, в Украине пару тысяч российских войсковцев и десятки тысяч, ну, это разные ситуации. И зноў жа можна сказаць, што ну а Украіне якая розніца. Они и так спрымаюць это як Тамбовскую область, может быть. Хотя, глядячи по всем, не. Потому что, калі б яны ўспрымалі як Тамбовскую область, ну, губернатору Тамбовской области Зеленский никаких ультиматумов не выставляет. Вось. А Лукашенко выставляет. Значит, он все-таки как бы расценивает, что у него есть певная автономия.
Але вот наступствам, скажем, удараў, ну, можа стаць, што ее не стане вот як бы ад слова зусім, як кажуць. Калі нават, умоўна кажучы, там в Крычевскім раёне мясцовага там старшыню выканкаму, ну, будет призначать военная администрация российская, а никакой не Лукашенко. А Лукашенко там будет сидеть где-нибудь в Дроздах у себя тихенько, и все. Вот. И снова же сказать, что это 100% так будет. Нет, не 100%. Ну, так может быть. И оно как бы логично, это не Deus Ex Machina, вот я там придумал. Это так довольно логично. Вот есть наш союзник, с пункта гледжання России разважаючи. На его напали. Армия у него слабенькая, ПВО слабенькое. Ну, надо же его оборонять. Ну, а для того, чтобы оборонять, ну надо войски привести. Вот их приведут. И снова же я кажу, коли украинцы лічат, что это лухта, живы будем, не помрем. Ну, может быть. Тут, ведаеце, яшчэ я бы сказаў, такая, ведаеце, як бы пэўная нестыкоўка нацыянальных псіхалогіяў. І як той казаў, што нашы недахопы ёсць працяг нашых перавагаў і наадварот. Калі б украінцы не былі такімі, яны б прайгралі вайну, магчыма, яшчэ ў 22-м годзе. А вот такімі рэзкімі, крутымі, рызыкоўнымі. Вот. И в этом смысле часом белорусы глядят, боже, как так можно? Можно. И можно нават выигрывать. Але я кажу, а можно чарговым разом и не выиграть, и атрымаць такие наступствы, про якія, можа, не думали. А можа, скажут, что а и ладно. В этом смысле, ведаеце, может быть, не зусім докладная аналогия, но Зеленский мог не называть это злучение в Украине имем героев УПА. Мог не называть. Мы не бачили 100-тысячные митинги в Киеве, которые потребовали «назовите». И ён, напэўна, там и разведка працуе, и дыпламатыя, магчыма, ведаў, якая будзе рэакцыя, якая можа быць рэакцыя. Прынамсі, прэзідэнта Навроцкага. Можа, и не ведаў. А может и ведал, и сказал, ну и что? Ну и ладно, мне наплевать, какая будет реакция. Мне важно это решение зрабіць, мне важно зрабіць так. И значит, ну что ж, будем платить розным за это. И магчыма, калі вот, скажем, хтосьці бы распавёў вот тыя аргументы, якія я кажу, что так это ж можа привести до того, сказали бы, ну да, можа привести, а можа не привести. А можа, калі б мы весь час думали, что, ах, боже, а калі такие наступствы, такие-то, Путин бы уже во Львове был. А мы так не думали, мы так не вели себя и не будем вести себе так. Ну, я кажу, это, видите, это такие уже глубины национальной как бы, психологии, национального характера. При всей близкости народов беларусы вельмі адрозныя ад украінцаў і заўсёды былі, не толькі зараз. Адметна, што ў гэтай сітуацыі, як толькі пачалі абмяркоўваць магчымыя наступствы ад магчымага удара па гэтых рэтрансляторах, а можа і не толькі ад патэнцыйна магчымага пачатку так нейкага такого канфлікта сапраўднага паміж Украінай і Беларусю, пачаліся галасы. А што вот якая пазіцыя дэмакратычных сілаў? Што на гэты конт вот скажа Ціхановская, Латушка, якую заяву зробіць каардынацыйная рада? Як вы лічыце, это сапраўды важна, і вот трэба, каб была акрэсленая пазіцыя па гэтым пытанні у сітуацыі, калі, ну, як сцвярджаецца, у прынцыпе і дэмсілы, і лідары дэмсіл, і вся беларуская дыаспара не асабліва ўплывае на гэтыя працэсы. А ведаеце, я лічу, что это все ж таки важно. И может быть важно не столькі для цяперашняга моманту. Там як бы самі вырашаюць, украінцы вырашаюць, Еўропа вырашае, ЗША, Москва, Менск. Але для будучыні. Вот для будучыні оно вельмі по-рознаму можа быць. Вельмі по-рознаму.
Ну, умоўна кажучы, калі сапраўды, умоўна кажучы, пачнецца вайна, калі Беларусь будзе паўнацэнна ўдзельнічаць сваёй арміяй, ну, это будзе падобна на пазіцыю Леніна в Першай сусветнай за паразу свайго ўраду в вайне. Ну, Ленін, урэшце рэшт, выйграў. Вось. Але я не думаю, што он быў надта папулярны дзе-нибудь в 1915-16 годзе у России. Вось. Так что это довольно рызыкоўная такая ситуация для беларускіх дэмакратычных сілаў. І яна, ну, што называется, такая, ведаеце, важная, доўгаіграючая. Ад той пазіцыі, якой яны займаюць, у будучым гэту пазіцыю будуць памятаць. Калі, ну, на той выпадак, калі я кажу, вот як бы пачалася вялікая вайна. И с этого пункта гледжання, да, это важно. Да, это важно. Ну и, дарэчы, мне вот что мне цікава, это мы не чуем галасоў ні Бабарыкі, ні Калесніка. Они лічаць патрэбным, магчымым промолчать. Ну, это таксама позиция. Магчыма, тому, что они не хочуць выгуляць пэўныя ролі. Не тыя, дарэчі. Не тыя. Вось. Так что это важно для будучыні. Зараз наўрад ці там меркаванне каго б ты не было з беларусаў. Хаця это вот, я бы сказаў, цікавае вот назіранне, ну, скажем так, прапорцыі поглядаў. Можа, я памыляюся, но наўскідку мне здаецца, што, ну, вот она крышечку, эта прапорцыя крыху іншая, чым была да вот этого ультыматуму Зеленского. У тым сэнсе, што пэўная частка людзей, якая раней як бы казала, што ну вот все, что Украина робіць, это все правильно, ну пэўная частка стала выказваць меркаванне, што можа быть в этом выпадку это не самый удалый ход. Ну так, да, калі да з'яўлення сапраўды, ну, патэнцыйна рэальнага шанса, што вот такі умоўна сілавы сцэнар можа быць разыграны, шмат хто казаў, ну, без сілавога сцэнару вот варта было падумаць, вызвольная армія, там полк Каліноўска і гэтак далей. А калі зараз рэальна ўявілі, што гэта можа здарыцца, ну, неяк шмат хто і задумаўся. Але вяртаючыся да гэтай тэмы, скажем, ведаеце, да. я вас перепыню. Это вот я здесь недавно напаткаў цитату знакамітага французскага пісьменніка Альбера Камю. Калі мне давядзецца выбіраць паміж справядлівасцю і маці, я выберу маці. А у многіх людзей, у тым ліку эмігрантаў, маці жывуць в Беларусі. І калі на іх маці упадзе бомба украінская, хай нават 100% справядлівая з украінскага погляду, но вот им на галаву маці упадзе бомба. Ну вот многія будуць разважаць як Камю. Я вяртаюся да тэму пазіцыі, ну і рэальнага ўплыву там дэмсілаў. З аднаго боку, ўсё ж такі пэўныя заявы з гэтай нагоды прагучалі як ад офіса, ад Ціханаўскай, так ад Латушкі. Як вы ацэньваеце гэтыя заявы? Ну і ў звязку з гэтым пытанне ад Жошуа Харвей. Спадар Юры, з вашага прафесійнага погляду, які ўплыў мае Святлана Ціханаўская ў пытанні рэтранслятораў? І ці ёсць яе роля ва ўрэгуляванні канфлікту гэтага ў прынцыпе? Ну, што тычыцца іх пазіцыі, то яна, ну, калі коротко, ее можно сформулировать так, что Лукашенко обязаны эти ретрансляторы сам прибрать, он повинен выполнить умовы этого ультиматуму. Это адзінае як бы уратаванне от войны. Калі он этого не зробіць, то вся адказнасць за войну, калі яна як бы прыйдзе на беларускую землю, будзе на Лукашенко. Вот такая их позиция. В этом сенсе
як бы да украінцаў, да меркавання кшталту таго, што можа быць, нават калі яны маюць права это рабіць, можа не варта ўсё ж таки рабіць гэтага па нейкіх прычынах, іх можна перелічыць, я вот некаторыя з іх перелічыў. Вот этот аргумент увогуле просто як бы адхіляецца ад гаворыцца тое, пра што я сказаў. Адзінае ўратаванне ад вайны – это выкананне ультыматуму. Калі гэтага не адбудзецца, вся адказнасць на Лукашэнку. Ну, такая позиция, да, ну вот Дэмсілы занялі такую пазіцыю. Яны лічаць з іх ацэнак рызыкаў, свайго становішча, беларускіх як бы свайго бачання, будучыні Беларусі і гэтак далей. Ну, людзі так вырашылі. Што тычыцца пытання, як Ціхановская ўплывае, ну, ясна, што наўпрост ніяк не ўплывае на размяшчэнне тых рэтранслятораў, але яна ёсць і застаецца важнай фігурай для всяго свету, прынамсі для захаду, для заходніх краінаў. І як бы сказаць, што она ні на што не ўплывае, нельга. І не выключана, што нейкім чынам, напрыклад, на пазіцыю Еўразвязу, яе пазіцыя, магчыма, ўплывае. Яе латушкі, вот это учорашняя заява про тое, што як бы Украіна, адказ на пытанне, а вот ультыматум, и что? Отказ. Украина мае право себя оборонять. Я не выключаю, что частково эта позиция была сформована у тым ліку і з улікам позиции демократычных сил, бо она такая же. Вось. И она была вырашальнай, не была, не думаю, что была вырашальнай, але, умоўна кажучы, калі б демократычныя силы занялі зусім іншую позицию, ну, магчыма, былі б нейкія іншыя заявы Еўразвязу. Магчыма. Хаця наўрад ці. Ну, вот, як бы, вот все, что можно, я думаю, сказать реально на этот конт. Спадар Юрый, і ўсё ж таки у сітуацыі, вот калі мы чуем пастаянна з усіх бакоў і з Европы і ад Украіны про тое, что Лукашенко, ну, фактычна там как бы залежны ад Крамля ва ўсіх рашэннях, што не ён вырашае, дзе што будзе стаяць, куды там будзе рухацца і якімі дарогамі вяртацца расійская армія з вучэнняў у Расію, то які сэнс выставляць ультыматуму Лукашенку? Не ён, можа быць, тыя рэтрансляторы канкрэтныя ставіў, там не яму прымаць рашэнне, што там здымаць, што там не здымаць, дакладней без дазволу з Крамля, а навошта Крамлю аддаваць такі дазвол? Ну, тут сапраўды ёсць пэўная супярэчнасць, і яна ёсць яшчэ таксама у тым, што апошнія некалькі месяцаў і в Украіне, з Украіны ўвесь час гучала тэза, што Расія хоча ўцягнуць Беларусь в вайну. Расія хоча ўцягнуць Беларусь в вайну, яна рыхтуе, яна робіць для гэтага крокі. Правда, ніякія эксперты, у тым ліку украінскія, не бачылі нейкай падрыхтоўкі, бо справа ў тым, што тыя ж рэтрансляторы, они даволі давно ўжо стаяць. Вось. Но тым не менш, вот эта тэза весь час гучала. А потым гаворыцца, вот выставляецца этот ультыматум, уберыце эти рэтрансляторы, інакш мы іх як бы прыбярэм. Ну, так здаецца, вот эта перспектыва удара по этим ретрансляторах, ну, это чудоўная нагода для России, каб якраз втягнуть Беларусь. Ну, то есть, им просто ничего не трэба рабіць, так сказать. Путину застанецца сказать, а мне, калі ласка, кубачек кавы. Все за яго робяць. Наносится удар по Беларуси, ну, Россия наносит удар в отказ, и вот, калі ласка, Беларусь в войне уже, так сказать, втягнута. Что тычыцца вот першай часткі, про якую вы казалі, ну, справа ў тым, што не выключана, што гэта некая дэманстрацыя
дэманстрацыя таго, што ну, не выключана, што гэта пэўны такі тэст для Лукашэнкі. Тест для Лукашенки, что, мовляв, ну да, вот ты вассал, но ты можешь восстать. Мы даем тебе махчимость, вот, восстань, как бы выступи супраць. Вот я чуў каментар Вадима Кабанчука, чальца АПК, які ну, прыгадаў гістарычна, што ну, вот, свой час Фінляндыя выйшла з вайны і памяняла фронт. То есть она была саюзніцай Гітлера, вот, а потым перастала быць саюзнікамі, они нават крышку паваявалі з немцамі. Вышиблі іх там на поўначы краіны. Вось. Ну, он кажа, ну, вот взор для Лукашэнкі, он можа зрабіць як Маннергейм. Магчыма, в Украине на это разлік, што вот як бы Лукашенко не захоча губляць уладу, не захоча ўцягваць краіну ў вайну і войдзе як бы в конфронтацию с Москвой, да, посвариться с Путиным, да, упросить, уговорить, неважно. Вот. Ну, такой разлик может быть, да, вот. Принамсі, ну, я бы не сказал, наколькі он обґрунтаваны, это особная тема, мне не здаецца вельмі. Но, принамсі, вот какая-то логика в таким падыходзе ёсць. Ну, можно на это спадзявацца. Іншая справа, што калі Фінляндыя фронт павернула, это был уже 44-й год, Нямецчына відавочна праігрывала вайну. Ну, Россия, ну, так пакуль не выглядае, чтобы она праігрывала вайну уже зусім. І спадар Юрий, як вы лічыце, ну Лукашенко как бы так трымаецца, не выказваецца ў сваім стылі, а так асцярожнічае, але прапаганда шчыруе там у канкрэтнай такой ідэалагічных эпілепсічных прыпадках б'ецца. Шпакоўскі ядерны удар прапаноўвае нанесці па Украіне, пра Грышу увогуле не кажам, то бок яны выказваюць просто тыя эмоцыі, якія у галаве Лукашэнкі ёсць, но которые ён-то з вышыні свайго досведу не паказвае, а ім дазваляецца. Ну, ведаеце, тут ізноў жа парачку варыянтаў, пара тлумачэнняў. Адно тлумачэнне гэта тое, што ну, на выпадак, калі ўсё ж таки сітуацыя будзе развівацца кепска, калі як бы справа дойдзе до вайны, ну, то трэба як бы баявы дух народа падтрымліваць захадзя. І в этом выпадку гэта рашэнне Лукашэнкі самога. То есть ён сам пакуль ідзе вот эта гульня нерваў, ён як бы балансуе, ён такія фармулёўкі не ўжывае, як там Азарёнак, а гэтыя, ну, як бы выконваюць сваю працу, як ведаеце, польская это прымаўка ёсць, што калі ў пана ёсць сабачка, навошта яму самому гаўкаць. Ну вот у пана ёсць сабачкі, яны гаўкаюць, а ён-то што, навошта яму. Вот, это одно тлумачэнне, а другое тлумачэнне, гэта магчыма, што ўжо як бы інфармацыйная машына беларуская, ну, аказалась под Россией. І в этом сэнсе яны зараз цалкам паўтараюць наратывы расійскія. Я думаю, што хутчэй ўсё ж такі першае. Вось, таму што, ну, любой краіне, калі вот як бы вайна на парозе, ну, надо как-то народ натхнять, тлумачыць, што мы моцныя, мы дужыя, мы всех порвем. Вось, так што, ну, вот я бы так патлумачыў гэты разнабой. Паколькі, як бы, насельніцтва все-таки как бы глядзіць і на тое, але я думаю, што яно фіксуе і тое, што Лукашенко вот як бы там ніякай лаянкі, там размахивание там ядерной зброей, размахивает ядерной зброей той, хто ёй дакладна не кіруе, кшталту Шпаковскага, там Азарёнка і іншых. А той, хто, ну, калі не кіруе, то в принципе дачыненне то мае, ён якраз пакуль про эту зброю помалкивает.
Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца на сёння. Яшчэ раз заклікаю ўсіх подписываться на YouTube канал Еврорады і безумоўна Радыё Свабоды, Пік Свабоды, дзе спадар Юры і там з'яўляецца, ну там часцей на Піку Свабоды, чым у нас, але будзем працаваць над гэтым, каб вырашыць пытанні часцейшага з'яўлення. Але дзякую ў любым выпадку на сёння. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Всего найлепшага.